Отца і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас, миловані брати і сестри. Другий день наших реколекцій. Сьогодні самий короткий день, подобно. Сподіваюся, всі його використали добре. Гэтую святую імшу я молюся, просячи о Божім благословенні, опеці Марії, об хуткім виздоровленні для Вероніки. На початку Святої Євхаристії перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх аньолів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Змилуйся над нами. Пане, змилуйся. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся. Молимся. Милосердний Ойче, ласкаво вислухай просьби Твоїх вірних, які з радістю чекають прийстя Твоєго Сина в чоловічому тілі. І дай нам досягнути життя вічного, коли наш Збавця знов прийде у славі, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог проз усі віки вічні. Читання книги пророка Сафонії. Радуйся, дочка Сиона, тріумфуй, Ізраїль. Веселися і радуйся від всього серця, дочка Єрусалима, отменив Пан присуд над тобою, прогнав ворога твоего. Пан, король Израиля, посеред тебе, уже больше не убачишь зла. У той день скажет Иерусалиму: не бойся, и Сиону, нехай же не славнуть руки твои. Пан Бог твой сирот тебе, могутный, и Он збавит тебе. Буди вельми радоваться тобою, узрушена у любови своей. Буди тешиться тобою у веселости, як у святошный день. Это Слово Божие. Радуйтесь, о Пану, спевайте Ему новую песню. Радуйтесь, о Пану, спевайте Ему новую песню. Славьте Пана на гуслях, грайте Ему на 10-струнной арфе, спевайте Ему новую песню, пригоже грайте Ему и гучно.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлоне яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. І адкуль мне гэта, што маці пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлоне маім, і шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй панам». Гэта слова пана. Сядьте, калі ласка. Вижу, хатнее задание вчера подейничало, полова меньше. Стремимся до нуля. Жартую, конечно. Шановные, распочнем молитвой. Безаганное зачатие Найсвятейшей Панны Марии, нехай нам будет збавлением и обороной. Вчера с вами, в огуле на этой реколлекции, припоминаем, мы с вами разважаем, спыняемся над безаганным зачатием. Вчора мы разважали, что про такий елемент, що безаганне зачаття – такий знак, символ для нас Божого провіду, Божого прадбачення, як Бог має план на наше життя, як Бог дійничає в нашому житті. У нашому харизматі, Отців Мар'яну, яких ви ведаєте, сподіваюся, ведаєте, що в вашій парафії працюють Мар'яні. І це головний сенс нашого харизмату. І в історії нашої конгрегації, нашого ордену, ось це Божий провід не раз дзейнічаў. Ёсць такая прыгожая гісторыя. У Польшы ёсць горад, які называецца гора Кальварыя. Раней называўся Новы Іерусалім. Гэта месца, дзе памёр пахаваны наш заснавальнік, отец Станіслав. І калі вось ён там жыў, яшчэ біскуп гэтага горада, які яго збудаваў, гэта горад быў па прыкладу Іерусаліма, копіяй, і біскуп пад канец жыцця, ведаючы, што ўжо памірае, раздаваў такі спадчыну розным святарам, законам, якія засталіся манаскім. І мар'яне, як заўсёды, недзе замешкаліся, прыйшлі на канец. Пытаюцца, што нам пакінеце? Ён кажа: для вас уже нічого не засталося, вам пакідаю толькі Божы провід, гэтае Божае прадбачанне. Як аказалася, гэты дар быў патрэбны, таму што як мінімум 2 разы такіх напэўна афіцыйна наше згромаджэнне было амаль што на мяжы вымірання. І 2 разы Бог нас уратаваў. І там спачатку 50 год пасля смерці отца Станіслава, пазней у часы Юрыя Матулевіча. Таму наше існаванне, тое, што мы сёння працуем у Жодзіна, і не толькі ў Жодзіна, гэта доказ, што Божы план дзейнічае, што Божае прадбачанне, яно сапраўды рэальнае. У дакуменце буллі, якой невымоўны Бог, у якой папа абвясціў безаганнае зачацце, ён піша такія цікавыя словы, зачытаю вам гэты фрагмент. «Бог са скарбу сваёй боскасці настолькі цудоўна надзяліў яе, Марыю, багаццем усіх нябесных дароў, больш, чым усіх анёлаў і ўсіх святых, што гэтая маці, абсалютна вольная ад усялякай плямы граху, уся прыгожая і дасканалая, адзначалася такой паўнатою святой нявіннасці і святасці, што па-за Богам нават уявіць сабе нельга нічога большага, і што ніводзін розум, акрамя Божага, не можа гэтага ахінуць сваёй думкаю. Паўнатою святой нявіннасці і святасці. Асаблівым знакам прыналежнасці мар'янаў у нашай любові да безаганнага зачацця некалі быў белы хабіт. Некалі тут у вас вісеў абраз, можа памятаеце, Станіслав у белым хабіце. Такі знак, белы заўсёды колеру, у любой кангрэгацыі знак асаблівай чысціні, не толькі кангрэгацыі, міністранты ў белых, святары ў белым, гэта знак такой асаблівай чысціні, святасці, чысціні цялеснай, духоўнай, фізічнай, псіхічнай, ва ўсіх паняццях гэтага слова. Год таму капітула пастанавіла хабіты вярнуць, калі пажаданні, таму можа некалі убачыце і нас убачыце хабітах. Паглядзім, як яно будзе.
І Бог вось гэтым знакам, гэты хабіт быў знакам прыналежнасці да Марыі і знакам, што Бог Марыю вызваліў ужо тады, яшчэ перад яе нараджэннем, гэта не былі нейкія яе заслугі, яна яшчэ не нарадзілася, вызваліў ад граху першароднага і ад яго наступстваў, учыніў яе чыстай. У многіх малітвах мы Маці Божу называем чыстай, у гадзінках спяваем «Ты сіла цярпялівых, чысціні дарунак» і гэтак далей. Крыху успомнім сабе, што такое першародны грэх, думаю, ведаем. Гэта грэх першых людзей, Адама, Евы, грэх першых людзей асабісты. Для нас ён не асабісты, не мы яго учынілі, не наша віна. Для нас гэта грэх не учынены, але атрыманы ў спадчыну, які мы, такі як стартавы пакет, атрымоўваем, можна сказаць, калі нараджаемся ад нашых бацькоў. Гэта не наш грэх, гэта не наша віна. Гэта не ўчынак, як, напрыклад, некага пакрыўдзіў, нейкі грэх зрабіў. Гэта не ўчынак, гэта стан. Як, напрыклад, у стане афекту нешта робім, альбо ў стане алкагольнага п'янення нешта робім. Гэта стан. Сам стан дрэнны, але мы ў ім нараджаемся. І таксама Марыя была яго пазбаўлена ўжо перад нараджэннем. Нас яго пазбаўляе хрост. І таксама, апроч гэтага, ёсць яшчэ наступствы граху. Першае наступства граху – гэта тое, што наша чалавечая натура, наше чалавецтва, яно не цалкам сапсаванае, то есть это абсалютна не зло поўнасцю, але вельмі зраненая, скалечаная, такая недасканалая, не такая, да якой была паклікана. Па-другое, мы падпарадкаваныя няведанню. Мы не ведаем, як дзейнічае Бог, мы не бачым Бога тварам у твар, так як бачылі першыя людзі, мы не ведаем яго таямніцаў пэўных. Для нас гэта вось пытанне веры, надзей, і для нас гэта пытанне вось даведвання ўсё жыццё, што это такое. Мы не ведаем, як свет дзейнічае часта. Адно з наступстваў таксама пакуты, цярпення. Але нават не столькі самы цярпенні, тое, што мы перажываем, але вось менавіта наша спосаб іх прыняцця. То, што цярпенне, розныя выпрабаванні для нас становяцца крыжом, мы часто успрымаем іх як кару. Не ўсе цярпенні, мы пра гэта казалі, не ўсе цярпенні гэта пакаранне. Часам гэта наступствы, часам гэта матывацыя. Але вось тое, што мы, нашыя эмоцыі, якія перажываем, наш стан, гэта таксама наступства граху. Яшчэ адно наступства граху – гэта ўлада смерці, тое, што мы паміраем. Невядома, тут багасловы спрачаюцца, можам толькі гадаць, ці да граху людзі паміралі, ці смерць была, ці не, можа і была. Але, напэўна, гэта не было тое, што для нас смерць. Праваслаўныя ў ўсходнім касцёле кажуць, што мы кажам Маці Божая узятая на неба, у ўсходнім цэрквах кажуць успенне. Яны кажуць, што Маці Божая заснула. Можа, гэта была нейкая форма смерці, але, напэўна, смерць не была трагедыяй, як для нас, як нечым такім балесным, тое, чаго мы баімся, і ўсё жыццё стараемся не думаць пра гэта. І яшчэ адно наступства граху, самае, напэўна, цяжкое, гэта схільнасць да зла, што мы ачышчаемся ад граху першароднага падчас хросту, спавядаемся пазней дарослі, але ўсё жыццё мы будзем падаць. Як бы нам не хацелася стаць дасканалымі, ўсё жыццё будзем падаць. І Марыя была вольная таксама ад гэтага граху. Так, можна сказаць, яна была самай першай ахрышчанай, яшчэ да Хрыстанава, да нараджэння, але яна была ахрышчанай на 100%. У нас гэтая схільнасць да зла застаецца. Таму сёння, вось углядаючыся ў гэтую таямніцу безаганага зачацця, касцёл Марыя нас запрашае разважыць цноту чысціні. Вось менавіта само паняцце чысціні. І не мае на ўвазе толькі чысціню фізічную ці сексуальнасць, нейкую там цэлібат, дзявоцтва і гэтак далей. Але чысціня увогуле як цэласнасць чалавека. Некалькі такіх момантаў. Па-першае, чысціня цела. І зноў жа, не кажу тут пра сексуальнасць, устрыманне і гэтак далей, пра сексуальныя адносіны, але яны таксама ад гэтага залежаць. Калі мы гаворым пра чысціню, маем на ўвазе не толькі дзявочасць ці цэлібат, але ўвогуле нашу дысцыпліну жыцця, пэўны парадак у нашым жыцці. Так як ведаем, што ад гігіены непасрэдна залежыць наше здароўе, то як мыем рукі, чысцім зубы, дбаем пра сябе. Ад гэтага залежыць наше здароўе і канец жыцця, доўгае жыцця. Таксама і пэўны у нашым духоўным, псіхічным, рэлігійным жыцці хаос,
які часта ёсць, ён залежыць ад таго, як мы пра сябе дбаем. Нават так фізічна, матэрыяльна, парадак наш. Марыя, хоць яна была святой, але яна была звычайнай простай дзяўчынай, з тымі самымі эмоцыямі, спакусамі, выпрабаваннямі. Але яна была вернай у простых рэчах. І хоць адвент ужо амаль скончыўся, запрашаю вас такі ацаніць сабе, падумаць некалькі момантаў, які вельмі важны, часта мы думаем, у нашым жыцці, у нашых эмоцыях пачынаецца нейкі хаос. Мы не спраўляемся, пачынаецца роспач, дэпрэсія, канфлікты розныя, не паспяваем нічога. Адкуль чамусь так адбываецца? Пэўныя такі практычныя рэчы. Пачну з прыкладу сябе. Першы пункт, тое, што мне дае, напрыклад, матывацыю нешта рабіць, узяцца, духоўна развівацца, такі нешта выканаць пэўныя працы, з чаго часта пачынаецца? З таго, што бяру і прыбяруся ў сваім пакоі. Мы жывем у кватэры. У нас ёсць гаспадыня, у нас у кватэры даволі чыста, але пакоі прыбіраем самі. І, напрыклад, я прызнаюся, я не люблю, калі отец Вадзім ці отец Віталій, калі яшчэ бо яны такія чысцюлі, то я такі больш свінюля. І таму пачаткам сапраўды, калі ты прыбярэшся, прапылісочыш, раскладзеш нешта, адразу хочацца рабіць нешта наступнае. Я не кажу цяпер, думаю, жанчыны згодзяцца са мной, што пылісосіць это нейкая вышэйшая форма духоўнасці. Не. Але спачатак з таго, што нават ці ў працы, дзе за сталом навядзем парадак, на кухні, у пакоі, у рэчах, з гэтага пачынаецца пэўныя крокі далейшыя, які мы сабе даем заданне. З чаму з гэтага не пачаць? Наступны момант. Часта мы прыходзім ці на імшы носам клюем, ці так не можам сканцэнтравацца, ці ў працы, ці нейкія эмоцыі, раздражнёнасць, усё з рук валіцца, і людзі раздражняюць, адкуль гэта бярэцца. Вось пытай сябе, у колькі ты учора пайшоў спаць? А у колькі ты пазаўчора пайшоў спаць? Задбаць пра сон. Нездарма раней была такая мудрасць законная, у сярэднявеччы законнае жыццё лічылася такім ідэалам, самай лёгкай дарогай да святасці. Прыдумала 3 восьмёркі. 8 гадзін малітвы, 8 гадзін працы, 8 гадзін сну. Вось часта бывае, што сапраўды разумею, абставіны, дзеці, сям'я, праца, нешта не паспяваем, але адно, другое мы так прывыкаем, можа, арганізм шмат не патрабуе, 4 кубкі кавы бабахнем і неяк функцыянуем. Але пазней здзіўляемся, што не атрымоўваецца. Паспрабуй, нават это не толькі адвент, пост пачнецца, калі паспрабуй, не толькі навошта чакаць святы. Паспрабуйце сабе прынамсі нейкі час зрабіць графік, высыпацца. Банальная рэч. Яшчэ наступная рэч. Паспрабуйце так салідна паесці, нават скажу, нажэрціся, пасля гэтага прыйсці на адарацыю. Ці ўзяць, пачытаць Святое Пісанне пасля гэтага. Ці нейкую сур'ёзную размову паразмаўляць, нешта такое глыбока духоўнае зрабіць. Не атрымаецца. Навошта нам патрэбны ўсе пасты? Не толькі абмежаванне сябе, пэўная дысцыпліна, снядання, абед, вячэра. Але таксама часам мы перадаем, часта з гэтага спавядаемся, у 90% нават больш жанчыны спавядаюцца з гэтага, але вельмі часта прычына не тая. Я бачу сабе, што это нейкае. Не, пераяданне таксама можа стаць спосабам, да чаго вядзе, да пэўнай такой ляноты, расслабленасці, і пэўныя рэчы адкладаю. Яшчэ адна рэч у этой чысціні нашага цела. Сядзь і праглядзі свой каляндар. Ці сапраўды ўсё графік, каляндар, ці сапраўды ўсё тое, што там ёсць, оно аж так патрэбна. Сапраўды, разумею, жыццё нам часам вызначае, і працы, і школа, і дзяцей завесці, кружкі, і тое зрабіць, і яшчэ 1000 рэчаў дарабіць. Але ці это сапраўды не можна нешта звольніць? Калі раз не пайду некуды, у трэнажор ці басейн, ці некуды не схожу, свет без мяне не заваліцца. Калі я размаўляю са старэйшай моладдзю, з 11 класамі, асобна наша моладзь нават, я думаю, ужо ідзе на тое самае. Это проста людзі, які графік, як у папы рымскага. Увесь час нечым забіты. Яны прыходзяць у нас в суботу на катэхезу, ці нават у будні дні, глаза на лоб, спички в глазах, все вот такое бледное сидит, и он не виноваты.
Таму што ён яшчэ можа не ўмее, недзе бацькі падкідваюць, настаўнікі загружаюць, ён яшчэ сам не ўмее расстаўляць прыярытэты. Я ўжо не буду казаць там пра адукацыю, сістэму і так далей. Яны яшчэ самі не ўмеюць. Але такое часта нават ёсць у нашым дарослым жыцці. Мы сабе прыдумваем, пазней глядзім, сядзім замучаныя, Пане Боже, што ў маім жыцці тварыцца, а здаецца, Езус так глядзіць на нас, скажа, а я прасіў цябе учора не спаць да 2. Я прасіў цябе нажэрціся. Я прасіў цябе вось гэтыя ўсе пункты сабе набіраць, якія ты сабе набіраеш у плане. Яшчэ адна рэч, такая банальная, здаецца, простая. Адкладзі тэлефон. Вось, я не кажу цяпер, як мы любім казаць, вось у нашыя часы, там тое, не. Гэта наша сённяшняя рэальнасць. Без тэлефона, без інтэрнэта часта не можам функцыянаваць. Але чаму не паспрабаваць пэўныя моманты, асабліва з сям'ёй, уводзіць сабе такія правіла. У нас у Варшаве, у нас усе Беларусі парафіі маленькія, але, напрыклад, у Варшаве, дзе ёсць так званая курыя, значыць, такі цэнтральны касцёл наш галоўны, і там шмат святароў, чалавек 20-30, ёсць сталовая вялікая і побач сталовая кавярэнка, дзе проста збіраюцца браты пасля снядання, пасля обеду, там попить кавы, разом посидеть. И подумайте, дорослые мужики, мужчины, пробачте, дорослые, часом уже старейшие, але висить табличка с перекресленным телефоном. Все равно нехто там залезет, але это вельми важно. Нехто там зойдет нават на 5-10 хвилин. Але ось цяпер я з людьми, якія побач са мною. Прынамсі гэты момант. Часам такое, вось гэтыя рэчы, здаецца, зусім, які духоўнасцю не пахнуць, яны вельмі важныя для нашай духоўнасці. Далей наступны пункт. Вось мы казалі пра чысціню цела. Таксама ёсць такая рэч, як чысціня розуму, чысціня нашага розуму. Марыя разважала гэтыя справы ў сваім сэрцы. Часта мы у пэўных гісторыях яе жыцця чытаем. Вось спытаем сябе, чым мы кормім свой розум? Чым напаўняем свой мозг? Большасць нашых перажыванняў, канфліктаў, эмоцый, роспачаў і радасцю менш і перакананняў нават нараджаецца з таго, што вось мы бачым, што чытаем, што глядзім. Ці заўважылі вы, як непасрэдна наш настрой, наша матывацыя залежыць, і нават духоўны стан і вера залежыць ад таго, што мы прачытаем, ад колькасці прагледжаных навін, прачытанай інфармацыі, а што мы новага даведваемся, што вы на гэтым тыдні, сёння, ў гэтыя дні даведаліся таго, што не ведалі месяц таму. Я не кажу цяпер на ўсё забіць, не. Але чаму б нам часам, тое, што мы даведваемся, мы праз некалькі дзён забываем. Такі поток інфармацыі, карцінак розных прагледжаных, там відэо, нават чытаць развучыліся часта. А чаму сёння, напрыклад, вось у нас ёсць пятніцу пост, не ядзім мяса, многія нават не маюць праблемы, асабліва жанчыны, там, што ввогуле там не ядзім, напрыклад. І так сабе. А чаму б нам не зрабіць сабе дзень, напрыклад, постінфармацыйны? Дзень без тэлефону, без інтэрнэту. Вядома, часам праца абавязвае, там, па мінімуму. Але вось нейкі дзень, калі я раблю сабе такі пост. Гэта і ўбачыць таксама, вось колькі ў мяне часу з'яўляецца, і час, які я магу выкарыстаць. І вы самі маеце досвед, хто, напрыклад, хадзіў у пілігрымкі, ці нават ездзілі ў Буцлаў, дзе прыходзіш, там нічого не ловіць нікога, толькі людзей. Нічого не ловіць, там просто ўсё перагружана. Ідзеш у пілігрымцы, там заняты, няма часу ў Буцлаве, і што, прайшоў дзень-два, і неяк нармальна. І нічого не сталася, і галава свяжэйшая, і лепш сябе адчуваеш. Чаму б не спрабаваць нам часам? Наступная чысціня інтэнцый, чысціня нашых прагненняў. У Кані Галілейскай на вяселлі Марыя вучыць нас кіраваць свае жаданні, мары, прагненні згодна з Божымі прагненнямі. Зрабіце ўсё, што вам скажа. Нам цяжка распазнаваць Божую волю, калі нам комфортна. То есть нам тады перажываць веру нашу лягчэй, таму што я тады вось добра, цудоўна, я малюся, я стараюся, але там шукаць Божую волю, распазнаць, што Бог ад мяне хоча, гэта лёгка зблытаць. Мы упэўнены ў сабе, Бог так не патрэбны, але наймацней, так больш вынікова Бог прамаўляе тады, калі мы губляем зямлю пад нагамі, калі нешта здараецца такое. Таму мы часта паміж сабой святары кажам, што найбольш
выгадная глеба, каб сеять Божае Слово, гэта пахаванне. Чаму? Таму што прыходзяць людзі, па-першае, у эмоцыях, па-другое, можа, тыя людзі, якія ў касцёл ніколі не прыйдуць, і ўсе прыходзяць і пачуцці, трагедыя, сум, вось яны робяць такое, што да чалавека можа Бог прамовіць. Так? Тады, калі здараецца трагедыя, калі нешта ў жыцці валіцца. Таму Бог прамаўляе да нас праз знакі. Гэтыя знакі нам цяжка часам прачытаць, распазнаць. Але Бог заўсёды, калі дае знак, Бог заўсёды дае магчымасці, здольнасці, і вялікая спакуса ў нашым духоўным жыцці самому ствараць сабе знакі. Я сам пэўныя рэчы вяшчаю Божымі знакамі. Такая спакуса яна нас вядзе ў свет духоўнай ілюзіі. Святы Аўгустын кажа, это адзін з самых цяжкіх грахоў, духоўная ілюзія. Што гэта значыць? Тое, што мне здаецца добром, што мне выгадна, што мне комфортна, што мне прыемна, я лічу Божай воляй. Я лічу нейкім Божым знакам. А цярпенне, выпрабаванні і крыжы я лічу злом. Значыць, нешта здараецца не па Божай волі. Мы плануем будучыню дзецям, так, калі пачынаем вырашаць, куды паступаць, за каго замуж выходзіць, што рабіць, і хочам, каб яны нейкім сталі, за іх пражыць жыццё. Можа быць таксама такі прыклад. Я яго, мне здаецца, напэўна, расказваў ужо адзін, прыпомню, это такі для мяне асабіста такі добры прыклад. Калі мы былі яшчэ ў семінарыі, толькі пачыналі, там рэкалекцыі вёў такі святар Аўгустын Пеляноўскі. Ён шмат напісаў. І такі, свядомы прапаведнік у Польшы. І ён расказваў, што ў пэўны час ён пісаў доктарскую дысертацыю. Па-перше, расказваў, як ён адкрыў Божае Слово. Ён некалі сказаў: «Пане Боже, буду чытаць Біблію кожны дзень, пакуль ты мне не адкрыешся». І чытаў 3 гады. Просто ламаўся, чытаў кожны дзень, па паўгадзіны, па гадзіне. І на 3-й год, кажа, просто як стрэліла. Я пачаў такія рэчы бачыць, разумець. Тады пачаўся ягоны такі шлях прапаведвання. І таксама ён, кажа, пісаў доктарскую дысертацыю, пісаў дактарат. І в пэўным моменце, кажа, я зразумеў, што я лічу гэта такім Божай волей, што гэта такі, я на хвалу Бога раблю, в пэўным моменце убачыў, што я раблю гэта на сваю хвалу. Ён кажа, што пашоў? Ён пашоў, это ўсё спаліў. Все спаліў. Калі ўжо ўсё было амаль гатова. Не ведаю, можа, прайшлі гады, можа, ён і там дапісаў. Яшчэ адзін такі гісторыя, калі часам, кажа, духоўнае кіраўніцтва. Звоняць асобы, ці прыходзяць, там сёння можна перапісвацца, найчасцей жанчыны, бо мужчыны ўсё больш самі зусім спраўляюцца, спрабуюць. І вось ты так, духоўны отец вядзеш, там кіруеш. А он кажа, у пэўным моменце зразумеў, што это не духоўнае кіраўніцтва, а духоўны флірт. І ён пашоў і утопіў тэлефон в унітазе. Это такія радыкальныя метады. Не запрашаю ўсіх, што цяпер так трэба рабіць, але вось такое уменне распазнаць, што тое, што я лічу, мы можам Божымі рэчамі, Божымі знакамі называць сабе тое, што нам падабаецца. Натхненне таксама, знешнія знакі, якія Бог нам дае, яны заўсёды звязаны з унутраным натхненнем. Гэта пазнаецца ў сэрцы. Іншыя людзі, іншыя месцы, асобы, яны могуць толькі падказаць, дапамагчы. Але распазнаць Божы знак можам толькі мы. Ёсць таксама знакі часу. Не буду пра гэта гаварыць, гэта цэлая катэхеза. Розныя выдарэнні, тое, што адбываецца вакол нас. Гэта таксама Божыя знакі. Натхненне не можна блытаць з псіхічным станам. Часам мы пэўныя нашы страх, канфлікт, раны, якія перажываем, мы іх можам палічыць натхненнем, ці пэўна, што Бог нам нешта хоча сказаць, і блытаць вось нашы станы. Пры распазнанні Божай волі заўсёды ёсць выбар. Калі хочаш, Бог ніколі не заставляе. Так, з гэтым звязаны абставіны. Так, мы учора з вами казалі, не самае складанае прыняць рашэнне, ці зрабіць выбар. Самае складанае пазней узяць наступствы гэтага выбару і з гэтым трываць. Чысціня інтэнцыі. Наступнае. Чысціня мовы, чысціня нашай мовы. Сёння вось чытаем Евангелія пра Марыя наведвае Альжбету. Марыя ў Альжбеты спявае гімн знакаміты магніфікат і вучыць нас тое, што наша мова, наш язык – гэта дар, які трэба выкарыстоўваць на Божую хвалу. Часта вось і ў размовах, і на споведзі чуем, што, вось, напрыклад, гаварыла брыдкія словы, ужываў там дрэнныя словы.
І так сапраўды гэта грэх. Я разумею, што гэта найчасцей пра мат мова. Але можам сябе спытацца, ці можна сабе такое вось усвядоміць, каб пакрыўдзіць чалавека, каб раніць чалавека, не абавязкова ўжываць брыдкіх словаў. Можна гэта зрабіць зусім прыгожымі, дыпламатычнымі, ветлівымі словамі з усмешкай. Можна раніць чалавека. І таму найчасцей вось важна сабе задаць пытанне, ці мае рэакцыі, ці моя мова, ці мае словы часам мат нават, ці гэта не нешта так, часам гэта выбухі эмоцый. Але ці часам гэта проста не стыль жыцця, ці мы не сварымся так вось панакатана, бо я інакш не ўмею, я так прывык рэагаваць. Я інакш не ўмею. А колькі мы забываемся, перастаем гэта верыць, што мы можам быць мілымі, ветлівымі, добрымі, зычлівымі, а колькі магчымасцяў агрэсіі даюць нам сёння вось інтэрнэт, тэлефон, тэ сродкі камунікацыі бескантактныя, дзе можна напісаць, не адказваеш за гэта. Сёння там, калі у эру розных каментарыяў, як часта можна сустрэць, што нехта там уміляецца, захапляецца, вось прыгожыя здымкі і відэо там з коцікамі, сабачкамі. Як гэта міла, цудоўна. Пазней той самы чалавек можа пісаць, што нехта не заслугоўвае жыць, нехта там такі ці сякі. Я нічого не маю супраць коцікаў, сабачак, каб вы разумелі. Але давайте расставім прыярытэты. І вось як мы ўжываем нашу мову, як мы ўжываем, ці мы ввогуле дбаем пра яе развіццё, чытаць кнігі, такі навык вельмі патрэбны. Ці памятаем пра мовы любові, у Жодзінавых часта пра гэта чулі на падрыхтоўках розных, калі альфа была, на канферэнцыях розных, што ёсць у нас мова любові. Наступная чысціня – гэта чысціня адносінаў. Ад першую чаргу адносінаў у сям'і. І добры прыклад тут святой сям'і Марыі, любові Марыі, Юзафа. Яны нам паказваюць, як будаваць адносіны на пашане, даверы і на вернасці. Я вам даваў таму пункта хатняе заданне, такое пожаданне паглядзець фільм. Прашу прабачэння, я даў неправільную назву. Я сказал, что называется Мария. Оказывается, на русской мове назва Дева Мария, Мать Христа. Потому что я взял с английского, там так и называется Мария. Дева Мария, Мать Христа. Прыгожий фильм про Маці Божию. Это мастацкі фільм, это не нейкая там катэхеза, але даволі стараліся так трымацца Евангелія. І прыгожа паказваецца, вось гэта мне спадабалася перажыванне Юзафа. Калі ён яшчэ не ведаў, з Марыяй не пагаварыў, але ўжо бачыў, што Марыя цяжарная, як ён і бароніць ад каменавання, як ён вось яе любіць. І такая цікавая сцэна бліжэй канца, дзе яны ўжо нарадзіўся Христос, яны сядзяць, і Марыя кажа: ты ж не павінен быў, чаму ты застаўся са мною? Ты не абавязаны быў застацца. І ён кажа: я быў абавязаны, цяпер моя сям'я. Такая без нейкай, нам лёгка казаць пра нейкую тэалогію, што вось Юзафу анёл адкрыўся там, і ўсё гэта нам з нашай перспектывы лёгка ўсё разумеецца. А вось такое паставіць сябе на іх месца. І здаецца, самая папулярная праблема ў адносінах у сям'і з блізкамі – гэта гнеў. Это гнеў, это сваркі, спрэчкі. Гнеў належыць да 7 галоўных грахоў. Але важна уметь правесці сабе мяжу паміж гневам як спантаннай эмоцыяй, дзе я зрываюся в нейкай сітуацыі, як рэакцыя на нешта, і гневам як стылем, ладам жыцця, спосабам жыцця. Калі я проста ўжо так прывык, навучыўся, злосць, раздражненне, абурэнне – это не заўсёды цяжкі грэх. Бо іх з'яўленне не заўсёды залежыць ад нас. Важна сказаць, гневаемся мы заўсёды на чалавека. На рэч, на нешта здарэнне, на жывёлу мы можам злавацца. Гэта злосць. Мы можам называць гэта гневам, але гэта злосць. Гневаемся заўсёды на асобу, потому што гнеў звязаны з жаданнем нейкага зла. І важны наступны крок. А што я з гэтым зраблю? Ці я буду гэтым трываць, ці буду гэта падтрымліваць, карміцца? Ці гэта проста эмоцыя? Што я раблю, каб гэта эмоцыя скончылася? Пастка, капкан ёсць тады, калі я не кантралюю гнеў, яго інтэнсіўнасць, а наадварот так пястую ў душы, уяўляю сабе асалоду ад помсты, рэальна ці уяўны, нават калі не адпомшчу, але само уяўленне мне гэта дае. Не заўсёды магу спыніць гнеў як эмоцыю, але магу, напрыклад, у сувязі з гэтым нічога не рабіць. Калі адчуваеш, што да горла падходзіць, не ідзі ты да мужа ці да жонкі. Не ідзі ты на дзяцей цяпер, не крычы.
спакойна сам астынь, пазней скажаш. Я магу, калі не магу прынамсі супакоіць свой гнеў, магу у сувязі з гэтым нічога не рабіць. Звярніце ўвагу, Марыя мела ў жыцці вельмі шмат нагодаў гневацца, нават ненавідзець, злавацца, жадаць помсты Іраду, Пілату, жаўнерам, там Цэзару, фарысеям, Юзеф таксама, але няма ў Евангеліі ні аднаго месца, дзе яны ввогуле нават размаўляюць нейкім. Ввогуле пра гэта як бы няма мовы. Яны як бы ігнаруюць зло. Вядома, што яны перажывалі, можа была нейкія пачуцці, але гэта мы не глядзім на зло, мы глядзім толькі на Езуса. Бо толькі адно гэта дапаможа ператрываць. І яшчэ адна рэч, такая няхай на сёння будзе апошняя, чысціня веры. Такім найбольшым прыкладам Марыя, канешне, з'яўляецца для нас у яе веры. Кажа Касцёл, бласлаўлёная тая, якая паверыла, што станецца сказанае ёй панам, кажа святая Альжбета. І Марыя, Касцёл называе Марыю прыкладам веры. Чаму? Таму што яна паверыла, што для Бога няма нічога немагчымага. Каб мець веру, як у Марыі, трэба две рэчы. Любоў да Бога, то есть не Бог нейкая фармальнасць у маім жыцці, сапраўды эмоцыя да Бога, пачуццё, любоў да Бога і паслухмянасць яго волі. А гэта значыць, каб быць паслухмяным, патрэбны давер. Святое Пісанне называе паслухмянасць важнейшую, больш сур'ёзнай за ўсе любыя ахвяры. Гэта важней за малітвы, за ружанцы, за вырачэнне нейкі, паслухмянасць Богу. І як прыклад веры, найбольшай веры, бацькам веры, Біблія называе каго, памятаем? Бацька веры. Прачынайся, зараз уже канец будзе. Абрагам. Бацькам веры называе Абрагама. Чаму? Таму што вось ад самага пачатку, таго, як ён выйшаў, ад таго, як сям'ёй там трываў, як пакінуў дом, як паверыў той, што Бог дасць яму сына, аж да моманту, калі на гары Морыя ідзе прыносіць сына ў ахвяру, калі Бог гэтага патрабуе, гэта гісторыя з Ісаакам, памятаем. І таму Касцёл называе яго прыкладам веры. Але, звярніце ўвагу, вобразам Хрыста, правобразам Хрыста тут з'яўляецца зусім не Абрагам, Ісаак, той, каго прыносяць ахвяру. І звярніце ўвагу, такі вось момант цікавы. Калі адбывалася гэтая сцэна на гары Морія, яны ідуць ужо падымаюцца наверх з бацькам, і Ісааку было гадоў 12, калі не памыляюся. То есть ён ужо пэўна, ён разумеў, ён здагадваўся, ён бачыў, але ён не супраціўляецца. Калі яго прывязваў бацька, няма такога, што Ісаак неяк бунтуецца, змагаецца, крычыць. Можам спытацца, ён мог бы сказаць: Боже, разбярыцеся вы дваіх з Абрагамам, што вы мяне ў гэта ўмешваеце? Што вось ты хочаш праверыць веру Абрагама, тут я прычым. Тое самае мог сказаць Юзеф. Калі Бог з Марыяй такое зацеяў, такую вось гісторыю, там безганае зачацце ад Духа Святога, то навошта мяне ўмешваць сюды? Чаму я павінен за гэтага цярпець? Вось гэта такая яшчэ радыкальная такая вяршыня паслухмянасці, вяршыня пакоры, хрысціянскасці. Гэта такая пастава, удзел у цярпенні іншага. Не тое, што сваё цярпенне я прымаю, бо не маю выхаду, а вось удзел у цярпенні іншага. Давяраю Богу, нават калі мяне гэта непасрэдна не датычыць. Сёння гэта вельмі цяжка прыняць. Памятаю, пэўны час таму размаўляў з моладзю, размаўлялі мы пра перспектыву, вось там, напрыклад, што Ізраіль 400 год чакаў выхаду з Егіпту, што часам мучнікі аддавалі жыццё за тое, што той, што прынясе плён праз гады, нават не праз дзесяцігоддзі, і нехта казаў: а чаму я павінен быць мучанікам? Не кажу цяпер пра нейкае фізічнае, але нават. Чаму павінен быць мучанікам, аддаваць жыццё, нешта цярпець дзеля, напрыклад, дзяцей і ўнукаў? Я хачу сам пажыць шчасліва, я хачу сам таксама дасведчыць. Гэта таямніца, гэта патрабуе пэўнай мужнасці і такой чысціні нашай веры, каб мы не верылі ў сябе, ў свае сілы, і не верылі ў тое, што хочам верыць, але верылі ў тое, што Бог нас запрашае. Няхай гэта будзе столькі. Хатняе заданне, все тое, што было ўчора, таксама застаецца, але хатняе заданне: паспрабуйце сабе зрабіць вось рахунак сумлення, пэўны перыяд свайго жыцця выбраць вось адносна чысціні па гэтых пунктах, якая па гэтай схеме: чысціня цела, чысціня розуму,
чысціня інтэнцыі маіх жаданняў, чысціня маёй мовы, чысціня маіх адносінаў у сям'і, у грамадстве, у працы, чысціня маёй веры. Так, вось наколькі у кожным нешта выбраць, убачыць такое, нейкую сітуацыю, праблему, недахоп і зрабіць можна нейкую такую пастанову, што можна на дзень паспрабаваць, да Божага нараджэння ці там на пэўны час сабе, на каго колькі хопіць. Праз тваё безаганнае зачацце, о Марыя, выпрасі чысціню целу майму і святасць душы маёй. Да Бога Айца Всемагутнага, які верна выконвае свае абяцанні і выслухоўвае просьбы свайго народу, з даверам узнясём нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы свету Евангелие, ён падрыхтаваў людзей да сустрэчы з Христом. Цябе просім. Молімся за святароў, каб у гэтыя дні шматлікіх абавязкаў і апостальскай працы спадарожнічала ім асаблівая дапамога Духа Святога. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў шпіталях і дамах сацыяльнай апекі, каб яны таксама маглі перажыць радасць Божага нараджэння. Цябе просім. Молімся за людзей, якія да гэтага часу не адкрылі свайго паклікання ў жыцці, каб яны ўмелі пагадзіцца з Божай воляй. Цябе просім. Молімся Божым благаслаўленні апецы Маці Божай, аб хутчэйшым выздараўленні для Веранікі. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы дазволілі Христу кіраваць нашым жыццём. Цябе просім. Пане, абудзі ў Тваім касцёле дух апостальскай адданасці, каб выбраныя Табою слугі абвяшчалі свету добрую навіну аб збаўленні. Праз Христа, Пана нашага. Огарни своим молчанием, скримени белой гости, забери мою темру. Огарни своим молчанием, скримени белой гости, забери мою темру. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твой на праслаўленні і хвалу імя свае, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу свету.
Пане наш Боже, прымі ласкава дары, якія Ты сам удзяліў касцёлу, і сваёй эмоцыю перамяні іх у сакрамент, які дае нам збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Яго прадказвалі ўсе прарокі. Дзева Маці насіла яго пад сэрцам з невымоўнай любоўю. Ян Хрысціцель прарочыў пра яго прыйсце і абвясціў яго прысутнасць сярод людзей. Ён дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці ў малітоўным чуванні. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, Святы, святы, Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасана на вышынях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Гасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойча наш,
который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласково супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захаванные от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыцця збаўцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Божий, Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daj Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленный и покликанный на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб Ты увайшоў до меня, але скажи только слово, и будзе оздоровлена душа моя. Шчаслівая тая, якая поверила, што сполнится сказанное ёй от Пана.
из келиха выпейте завету кровь для откупления вин свое житье. Ах, даровал с любовью, а взял на себе кару за наш грех. Берите, ешьте, память про меня. Берите, пейте, а учинок тут память про меня. А учинок тут память про меня. Ай, тебе, Пане, славите Твое створение, и все святые хай Тебе славяют. Про славу Твоего благодарства хай кажут, и хай моц Твою обвещают. Ай, Тебе, Пане, славите Твое створение, и все святые хай Тебе славяют. Про славу Твоего благодарства хай кажут, и хай моц Твою обвещают. Ай, Тебе, Пане, славите Твое створение, и все святые хай Тебе славяют. Про славу Твоего благодарства хай кажут, и хай моц Твою обвещают. Молимся. Боже наш Ойче, борони Твой народ, що бере удел у найсвятейшей ахвяры. Нехай у службі Твоей буде он цалком Тебе отданий и отримає щодрые ласки, потребные для збавлення души и тела. Праз Христа, Пана нашего. Дякую за супольную молитву. Після Святої Мши, так сказав ksiądz Женя, буде споткання для молоді, тому запрошаємо. А з вами зустрінемося завтра. Будет еще сложнее. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Тривайте у супокої Христа.